Міма гэтай навіны мы, вядома, не маглі прайсці. Пасля працягла перапынку на палітычную сцэну вяртаецца... Тут мае быць барабанны дробат. Вяртаецца Надзея хаатычная Катгавец. І такія фейерверкі, петарды, хлапушкі, аплодысменты. Ура, ура! Так, наша цуда-жанчына вярнулася. І цяпер прызначаная прадстаўніком Лукашэнкі ў Магілёўскай вобласці. Чаму я так радуюся, спытаеце вы мяне? Ох, наша выдатная Надзея, Надзя, ужо амаль 40 гадоў побач з Лукашэнкам. У 87 годзе яна працавала галоўным эканамістам Саўгасу «Гарадзец», які тады ўзначаліваў малады і перспектыўны дырэктар. І ёсць расследаванне на тэму іх, скажем так, пазаслужбовых дачыненняў і пазашлюбных дзяцей Лукашэнкі. Але рэч нават не ў гэтым. У нас ўсё ж эканамічная праграма. І таварыш Каткавец цікавіць нас выключна згледзячы нанесенай краіне, бюджэту, а значыць і вашаму асабістаму гаманцу шкода. І справаў за ёй цягнецца шмат. І з Міністэрства сельскай гаспадаркі, дзе яна служыла намесніцай, і з адміністрацыі прэзідэнта, дзе ёй таксама даводзілася працаваць. Але самы галоўны правал – гэта тая самая біятэхналагічная карпорацыя, куды было ўкладзена больш за 700 мільёнаў долараў, якая замест прыбытку цяпер генеруе выключна страты. І вось здавалася, сотні мільёнаў долараў стратаў. Вось яна чыноўніца, якая асабіста курыравала праект і была адказная за правал. Ну вось, хапайце яе і цягніце ў СІЗА, у турму. Гэта ж чыстае шкодніцтва. Але не. Перачакала шторм у адным з профільных інстытутаў Акадэміі навук і дзень добры вам, калі ласка. Зноў у шыхце, на плаву. Непатопная наша Надзея. Браво, браво, браво.